Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцалі. Сёння мы абмяркоўваем кваліфікацыю чэмпіянату свету 2027 года ў еўрапейскай і не толькі частцы. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Мяне завуць Ірына. І спачатку пратакольная рэч, матчы, пра якія мы, напэўна, не будзем гаварыць нічога. Мы павіншуем каманды Паўночнай Македоніі, Францыі, Іспаніі і Нарвегіі, якія не мелі аніякіх праблем з тым, каб кваліфікавацца. Напэўна, трэба сказаць колькі словаў пра іспанцаў і зборную Ізраіля, якія гулялі ў Аргенціне, таму што сюрпрыз, няма ў Іспаніі ніводнага горада, дзе гэта было бяспечна для зборнай Ізраіля. І гэта дзіўна казаць у 2026 годзе. Але акрамя гэтага, ну і сказаць там нічога. Так, І яны яшчэ згулялі там 2 дні запар. Так, фактычна. ну, калі ты гуляеш у такой краіне, у такі час, каб яшчэ хтосьці гэта глядзеў, хаця па тэлевізары, ну, цяжка было нешта іншае выдумаць. Давайте па матчах. Я хацеў бы пачаць са зборнай ФРР, якая зрабіла яшчэ адзін вельмі вялікі крок наперад. Прычым зрабіла яна гэта без свайго лідара, без Шапахоту яны гулялі. І тым не менш, просто мы бачым новую рэальнасць, у якой зборная фарэрскіх выспаў яна нашмат мацней за зборную Босніі і Герцеговіны. Як вам такая рэальнасць? Мне, напрыклад, вельмі падабаецца. Ну, мне рэальнасць таксама падабаецца, і насамрэч зборная фарэрскіх выспаў была фаварытам у гэтым супрацьстаянні і ў букмекераў там, і ў шмат каго з аналітыкаў, таму як бы глобальна нічога нас не здзіўляць не павінна, але вось зборная правяла фарэрскіх выспаў правяла вельмі добрыя 2 гульні. Асабліва вось апошнія 15 хвілін другой гульні яны там супер шыкоўна выглядалі, і ў басніцаў прям няма чаго было адказаць на гэта. Вось таму Олі Мітум правёў першую гульню слабую дастаткова, але вось у другой ён ужо там быў такі стабільны, як заўсёды ён, калі гуляе за зборную. Таму чакаем ад гэтай каманды фурора на чэмпіянаце свету. Прычым атрымліваецца, што гэта зборная, якая прадстаўляе краіну з найменшай колькасцю насельніцтва, якая ўвогуле калі-небудзь праходзіла на чэмпіянат свету. Ну, зразумела, што тут не так много ў гэтай катэгорыі іх супернікаў магло бы быць там. Мала што ведаем, напрыклад, пра зборную Андорры ці яшчэ што-небудзь такое. Але тым не менш, выдатны результат, выдатны шлях апошніх, ось атрымліваецца там 5-6 гадоў, што мы назіраем, ну, Ваня паболей, за фарэрскімі выспамі. Класна, прыемна, будзем за іх заўзець, я думаю, што мы ўсе ўтраіх. Так, для праформулу там яшчэ грэнландцы прыкладна такія ж там насельніцтва крыху, можа, больш у іх Яны насельніцтва. выходзілі? Конечно. Яны гулялі не адзін раз. Але, ну, трэба быць дацкай калоніяй, і ўсё будзе добра. Просто трэба пачакаць. А я прапаную сапраўдную сенсацыю. Вось каманда, якая была не сіенай, гэта зборная Грэцыі, якая выбіла зборную Нідерландаў. Прычым гэта не было так, што, ну, да апошняга гэта была ўпэўненая перамога. І больш за ўсё мне спадабалася, што гэту перамогу здабыў 21гадовы хлопец па прозвішчу Панайоту. І гэта такая заяўка, ведаеце, на тое, каб трапіць, напрыклад, у Бундеслігу ў наступным годзе. Як лічыцца? Ну, я ўпэўнены, што шмат камандаў будуць змагацца за яго. Тут сумневу няма. Пытанне, як ён будзе ўжо выглядаць там у гэтай Бундеслізе, это ўжо пытанне другаснае. Але я вось па ўсёй зборнай Грэцыі яны насамрэч мяне вельмі здзівілі, таму што пасля першай гульні я думаў, што ну добра, зборная Нідерландаў фактычна вела большую частку гульні. Яшчэ на 51-й хвіліне першай гульні Нідерланды выйгравалі +5. І ў выніку яны прайгралі 2 галамі і паехалі дадому. І я думаў, што ну будзе вынас цела без варыянту. А апынулася яно зусім у іншы бок. Так. Зусім у іншы бок яно ўсё павярнулася, таму за зборнай Грэцыі будзе вельмі цікава назіраць. Дакладна, магчыма, пасля гэтага чэмпіянату свету шмат гульцоў будуць мець добрыя прапановы ад добрых клубаў.
Зборная Грэцыі першы і апошні раз на чэмпіянаце свету была ў 2005 годзе. Атрымліваецца, што той, хто зараз лідарам з'яўляецца камандай, я думаю, што не толькі ён, значна маладзей. Ну, не значна, але прыкладна такога ж узросту. Ну і тады ў 2005 годзе мы памятаем, хто гуляў за гэтую зборную. Дарэчы, так, а вось пасля не памятаю. Ну, можа, праз 20 гадоў хтосьці будзе асістэнтам у Барселоне і з гэтай зборнай Грэцыі. Чаму не? Дарэчы, гэта Магчыма. нейкая класная тэндэнцыя, так, што вось краіны, якія былі ў заняпадзе, некаторы перыяд, яны зноў аднаўляюцца, усё змяняецца. Так, і гэта яшчэ цікавы момант, што фактычна грэкі выбілі зборную Нідерландаў, якія таксама не так даўно з'явіліся ў такім глобальным гандбольным сусвеце. І ну зараз, калі паглядзець на зборную Нідерландаў, ну там першая сямёрка гэта гульцы, якія гуляюць у топовых клубах у асноўным. Альбо з'яўляюцца лідарамі добрых сераднікоў. І то бок, магчыма, там праз 5-6 гадоў мы будзем таксама казаць пра зборную Грэцыі. Так, было б вельмі добра. Я прапаную да яшчэ адной сенсацыі перайсці. Гэта нашы любімыя італьянцы з Бобам Ханінгам на чале. Вось для мяне гэта было неспадзявана, таму што першы матч швейцарцы даволі добра гулялі, кантралявалі, і было такое адчуванне, што ўжо ўсё, што другі матч гэта проста фармальнасць нейкая. І тут італьянцы проста выдаюць на гара ўсё, што яны ўмеюць. Леа Брантнер у той форме, у якой ён быў вось тады, калі яго падпісаў Берлін. Вось прыкладна на тым жа ўзроўні. І вы ведаеце, гэтыя італьянцы мне вельмі падабаюцца. І я вельмі ўсцешаны за Боба Ханінга. Хай ён там свае трэнерскія рэчы адтачвае. Ну так, італьянцы вось таксама здзівілі тут. Думаю, што большасць заўзятараў гандбольнага сусвету, таму што ну швейцарцы на чэмпіянаце Европы выглядалі вельмі добра. І была відочна вось гэтая рука Энді Шміта, і выглядала, што гэта вельмі такая упэўненая трэнерская каманда, якая павінна даць рады з італьянцамі. Але добрая гульня Брамніка у другой гульні вось шмат вырашыла. І яшчэ адзначыў Джанлука Тапірана. Вось яго 12 галоў з 14 кідкоў, ну гэта шыкоўная рэалізацыя. Ён, канешне, ўжо ва ўзросце, 32 гады яму, але вельмі моцна дапамог камандзе. Ну і будзем назіраць, будзе цікава дакладна, таму што паглядзім, што Боб Ханінг яшчэ прыдумае там. Што яшчэ цікава, гэта ж атрымліваецца, калі я не памыляюся, трэцяе запар з'яўлення зборнай Італіі на топ-турнірах, так? Клас. Мы вельмі рады за Боба Ханінга. Не буду забіраць назад усе словы пра тое, што ён кампенсуе. Ну, 1,68 м гэта нармальны рост. О, ты прычапілася да чалавека. Што ў мяне 1,78 м, вось і прычапілася. Ну добра, італьянцы жаны таксама адна з тых зборных, за якія хочацца заўзець і будзем заўзець. Давайте тады далей. Даволі цяжкае супрацьстаянне было ў славенцаў. І так на тоненькага, прычым ну мы можам нават накінуць нейкую канспіралагічную тэорыю, што Ураш Зорман, ён, дарэчы, казаў, што у мяне кантракт са зборнай Славеніі, і мне цяжка яго разарваць, у мяне не будзе ў кільцы. Можа быць, гэта было настолькі цяжка менавіта таму, што трэба неяк кантракт разрываць, а ён не разрываецца. Ну, і так, але гульня вось паміж Славеніяй і Чарнагорыяй была вельмі складаная для славенцаў. І насамрэч, калі б не Клемент Ферлін, то я думаю, што Чарнагоры прайшлі б славенцу. Па той гульні, якая там атрымлівалась, у яго 19 сейваў і 41% вось паспяховых. Ну, гэта супершыкоўная статыстыка. І насамрэч, ну, калі у Брамніка такія лічбы, то каманда не прайграе, не падаецца ніколі амаль. А наконт Чарнагораў, насамрэч, яны мяне у лепшы бок трохі так здзівілі, таму што пасля чэмпіяната Европы было адчуванне, што Дидье Динар будзе звольнены, а камандай будзе займацца хтосьці іншы ўжо, таму што гэта быў дастаткова правальны чэмпіянат Европы для зборнай. Ну, але вось, бачыце, вырашылі заставіць і трэнера. Ну і гэтае супрацьстаянне прайшло дастаткова ў добрай гульні, таму паглядзім, што будзе дальш. Дарэчы, я калі паглядзела, я сапраўды думала, што Дидье Динара павінны былі звольніць, і я здзівілася, калі ўбачыла, што ён там. Ну, гэта было
сапраўды дзіўнавата. Але так, насамрэч цікавая вельмі пара была вось гэтая, нечакана цікавая. І зборная Славеніі быццам дэманструе зараз, калі не максімум, то шмат ад тых магчымасцяў, якія ў прынцыпе ёсць патэнцыяльна. Цікава, таксама за імі будзе сачыць, паглядзім. Наконт кантракта Ураша Зормана добры каментар. Патлумачце мне адну рэч. Вось гэтыя славенцы, ну, калі мы там на 5 гадоў таму перанесемся, калі пасля сыходу, карацей, Любаміра Ураніша, там было такое адчуванне, што вось прыходзіць Зорман, і ён будзе будаваць. І крок па кроку яны ўсё лепш і лепш і лепш, і было адчуванне, што вось новая сіла з'явілася. А вось па гэтых матчах такое адчування ўжо няма. І з чым гэта можа быць звязана? На маю думку, гэта больш усяго звязана з тым, што яны проста недаацэнілі зборную Чарнагоры. І вось я б на гэта паставіў, таму што мы бачылі славенцаў на чэмпіянаце Еўропы, яны там былі, не ведаю, амаль трэцім складам, і яны выглядалі вельмі добра. Вось. А зараз фактычна лідары аднавіліся, і зборная Славеніі выглядала горш, чым на чэмпіянаце Еўропы, і вось гэта трошкі такое нечаканае. Але я б вось такой велізарнай увагі не надаваў бы вось гэтай складанаму супрацьстаянні, таму паглядзім, што яны пакажуць на чэмпіянаце свету, але зноў жа, я думаю, што ад іх будуць чакаць вельмі шмат, але хутчэй ніякіх там медалёў і нават блізка да іх не будзе. Я, дарэчы, не загадваў бы увогуле нічога да канца снежня, напэўна, таму што мы увогуле не ведаем, якім яны складам там будуць, хто будзе супраць іх, што будзе у тых каманд са складам. Ну, таму што мы пабачылі, што здараецца рознае, і галоўнае, што мы не бачым той тэндэнцыі, што гэта каманда там правальваецца па ўзроўню. Патэнцыял усё той жа. Тут яшчэ магло нейкую ролю згуляць той факт, што вось канец сезона ўсе стаміліся, я маю на ўвазе клубнага сезона. І разам з вось гэтай недаацэнкай зборнай Чарнагоры проста не выдалі свой максімум. І таксама я тут падтрымліваю Лёшу, што вялікіх высноваў на тэму таго, якой зараз узровень у зборнай Славеніі, ці ёсць нейкія праблемы, можна не рабіць, таму што гэтыя два паядынкі, яны з аднаго боку цікавыя, з другога не вельмі паказальныя. Ну, добра. Тады давайце да двух астатніх матчаў. І з каго мы пачнем? З сербаў ці з палякаў? Май сербу. Сербы былі лепш за суседзяў, за венграў. І гэта была, напэўна, самая роўная пара з усіх, якія ёсць пасля лёсавання. І я, дарэчы, вельмі здзіўлены, таму што мне падавалася, што у венграў шансаў больш, але сербы змагаліся да самага канца у абодвух матчах і былі, на мою думку, лепш. Былі, я скажу так, было адчуванне, што ім больш трэба. Чамусьці так яно выглядала. Ну, можа так оно і было насамрэч, таму што усе разумелі, што зборная Венгрыі фаварыт, таму што яны праводзілі там астатнія топ-турніры вельмі на добрым узроўні, дастаткова стабільна. У іх не было хіба траўм асабліва ні ў каго там з зорак зборнай, таму яны былі фаварытамі, яны правялі, ну я лічу, што дастаткова добрую гульню на выездзе, прайгралі там 2, але як бы калі ты едзеш дадому з -2 і гуляеш там у Венгрыі, там хіба гэта добры вынік з -2 прыехаць і вот адыграцца там. Але вось дома у іх былі вельмі складанасці вялікія ў атацы. Яны там цяжка знаходзілі кіткі, там спрабавалі там Фазека Шлес увесь час, але добрая абарона зборнай Сербіі была. Часамі дапамагаў Міласлаўеў, таму лічу, што сербы прайшлі заслужана, але венгры, я думаю, што будуць спадзявацца на вайлдкарт, таму ёсць шанец, што мы іх убачым на чэмпіянаце свету. Іра, як яно выглядала ўжывую? Я тут яшчэ фактар дадам ўсё-такі заўзятараў сербскіх, таму што яны гэтым разам пагналі хвіліны з 5-й, я думаю, першага тайма у тым стылі, у якім мы ўсё гэта любім і ў якім ім звычайна даюць нейкія заўвагі афіцыйныя інстытуцыі, якія сочаць за парадкам. Насамрэч, тут яшчэ
Такі момант, што ў 2016 годзе, атрымліваецца, была зваротная сітуацыя, і зборнай Сербіі спатрэбілася, гэта былі таксама адборы. Ну вось, спатрэбілася 10 гадоў, каб тут нейкая сатысфакцыя адбылася. Насамрэч, зараз у зборная Сербіі вельмі сімпатычная, яны неяк так і добра згуляныя, і Рауль Гансалес гэта да месца. І ніжскі зал Чаір гэта вельмі намоленая для гандбольных фанатаў сербскіх месца, культавая у пэўным сэнсе. І таму ўсё добра склалася вось у гэты вынік. Пры гэтым мы не можам зараз казаць, што зборная Сербіі там едзе на чэмпіянат свету ў статусе, не ведаю, крэпкага серадняка нават. Мы не ведаем, што ад іх чакаць праз паўгады. Але тое, што адбывалася зараз, класна. Толькі добрыя словы на адрас Рауля Гансалеса і таго, што ён прымудрыўся зрабіць за вось гэты час, што працуе галоўным трэнерам. Добра, давайте тады да адваротнай сітуацыі. Таму што ось як я уяўляю зборную Польшы ў вачах грамадства. Хлопцы, вы робіце нейкую дрэнь, вы ўвогуле не ўмееце гуляць, вы ўвогуле, ты з Плоцка, ты з Кельца, ты ўвогуле ненавіджу, але пры гэтым, а чаму вы не чэмпіёны света? Вось прыкладна так для мяне выглядае вось гэта прастора інфармацыйная для зборнай Польшчы. І у мяне такое адчуванне, што гэта пераносілася на распранальню, таму што ўсё тое ж самае. Усе тыя ж канфлікты, таго не клічам, гэта там згуляў не так усё на лаўку і забыліся на цябе. Але тут адбылося нешта цікавае, таму што у зборнай былі усе, хто павінен там быць. То бок вярнуўся Сыпшак, быў Січка, быў Алейнічак, былі там Дашак, Марыта, усе, карацей. Вось усе першыя нумары, якія павінны гуляць, былі. І я пабачыў зборную Польшы, якая не пакутвае на пляцоўцы, як яны гэта робяць заўсёды, а штосьці нават можа і штосьці нават робяць. І больш за ўсіх мне спадабаўся, канешне, Шмон Січка. Гэта топ-узровень. Вось пасля траўмы тое, што ён робіць, мне вельмі падабаецца, і ў зборнай было так на 100%, можа нават на 110 ад таго, што ён умее рабіць. Але, канешне, не без эмацыянальных арэляў, гэта проста немагчыма было. Палякі былі лепш у абодвух матчах, але ў якісьці момант вось адчувалася, што яны губляюць ніці гульні, і аўстрыйцы дапрацоўвалі, і амаль у іх атрымалася. І калі мы ўжо вярталіся да 2016 года, я просто памятаю твіт Расмуса Бойсона, кшталту палова Даніі цяпер гугліць, хто такія гэтыя, далей нецэнзурна, Міхал Дашак. Час ідзе, героі не мяняюцца, і гэта насамрэч добра. Вось такія палякі з балансу моладзі і больш сталых гульцоў. Гэта нашмат лепш, чым мы прызвычаіліся да гэтай зборнай апошнімі гадамі. Апошніх гадоў 5, напэўна, не было столькі думкі ў гэтых гульцоў. Я таксама пагаджуся з тваімі пазітыўнай нарацыяй з тваёй, таму што за гэтай зборнай, так як яны гулялі, было прыемна назіраць. Гэта 100%. Вось Міхал Дашак, у прынцыпе, падаецца, што ён увесь час рэалізуе там самыя важлівыя кідкі. Так было ў супрацьстаянні з кельцамі ў фіналах. Ён прызвычайны ўжо да гэтага. Так не было ў матчы з італьянцамі на чэмпіянаце Еўропы. І пра гэта яму яшчэ шмат часу будуць напамінаць. Я думаю, што яму больш бы ўспаміналі, калі б не прайшлі аўстрыйцаў. Таму што так магло залежаць ад таго, ці перамагаюць яны італьянцаў ці не, і на каго яны могуць потым трапіць у кваліфікацыі. Але ўсё атрымалася добра для зборнай Польшы. І галоўная розніца, на маю думку, гэта ў тым, што проста змяніліся гульцы. У тым сэнсе, што ў гэту зборную павярнуўся Шыпшак, павярнуўся Січка, і той самы Січка, ён не толькі з-за таго, што ён там здабываў гэтыя
адносна цяжкія галы з 9 метраў, ён правёў добрае супрацьстаянне, але з-за таго, што абарона павінна была канцэнтравацца на Шыпшаке, на Січка, напрыклад, змог правесці шыкоўную вось гэту пару гульняў Яндрашчык. І для мяне ён галоўнай зоркай быў гэтага супрацьстаяння, але гэта толькі таму, што і быў Січка, і быў Шыпшак. Таму што мы бачылі, як Яндрашчык гуляе са зборнай, дзе няма атакі з задняй лініі, дзе няма высокага лінейнага, на якога вельмі шмат увагі. Вось я лічу, што аўстрыйцы зашмат нават увагі надзялялі Шыпшаку, і з-за гэтага яны часамі страждалі. Таму калі гэта зборная Польшы будзе, вось усе гэтыя людзі паедуць на чэмпіянат свету, то за ёй будзе цікава паназіраць, і магчыма дзесьці ў сярэдзіне апынецца. Калі зноў жа будуць нейкія там траўмы ці што лідараў, там Шыпшак не паедзе, Січка, ну шчыра, будзем бачыць тое самае, што бачылі 5 гадоў. Што вы думаеце пра словы Караля Білецкага, які сказаў, што капец, што мы зараз лічым поспехам, выхад на чэмпіянат свету, сур'ёзна? А я думаю, што не так. Паглядзі на гэтую зборную, гэта сапраўды поспех, таму што і гэтага магло б не быць. Ну, я вярну туды Каралю Білецкаму ягоныя словы з яго аўтабіяграфіі пра тое, што, ну, паглядзіце, тады мы ўсе гулялі ў Бундеслізе, і кожны тыдзень у нас быў фінал чэмпіянату свету. А цяпер гульцоў трэба нашкрабаць з чэмпіянату Польшы, з клубаў, якія, ну, прафесіяналамі з'яўляюцца, ну, так, з вялікай нацяжкай. Так што, ну, Караль Білецкі, вы альбо крэсцік здыміце. Ну, ўсё так. Я б яшчэ трохі словаў трэба па зборнай Аўстрыі дадаць хіба. І, на мою думку, вельмі добра правёў гульні Канстантин Мёсталь. Ну, як бы ён стабільны брамнік, і, ў прынцыпе, я думаю, што хутка будзем бачыць яго ў топ-клубе нейкім. Вось. А Хутачак правёў, насамрэч, вельмі дрэнныя 2 гульні. І я лічу, што вось гэта была вось галоўная праблема зборнай Аўстрыі, таму што яны вельмі часта гулялі 7-6, і фактычна як бы ад Хутачака патрабуецца, каб ён браў на сябе кідкі, як-то ўзаемадзейнічаў з лініяй, але атрымлівалася насамрэч вельмі дрэнна, і ён быў нейкі пасіўны. Магчыма, сказваецца тое, што проста ўжо сілаў няма пасля доўгага сезону, і з-за гэтага, ну, я лічу, што калі Хутачак быў у сваёй форме, нават вось гэтая зборная Польшы хутчэй за ўсё б не прайшла аўстрыйцу. Ну, добра. А давайте падзякуем зборнай ЗША за тое, што яны выйгралі сваю кваліфікацыю і далі Еўропе хутчэй за ўсё 2 вайлдкарды. І, можа, караценечка, каго вы чакаеце? Я пачну, для мяне гэта Аўстрыя і Венгрыя, напэўна. Вось іх бы я хацеў бачыць на чэмпіянаце свету. Я думаю, што венгры 100% будуць, а другая каманда хутчэй за ўсё Нідерланды, на мою думку. Вы ўсё разабралі. Я таксама думаю, што Венгрыя 100%, і чамусьці таксама схіляюся да Нідерландаў. Не ведаю. Я яшчэ вас да аўстрыйцаў хацела крышачку вярнуць назад і спытацца, што вы думаеце наконт Ніколы Белыка? Ці гэта ўжо лебедзіная песня, ці што гэта было? Я думаю, що будзе добра, але, ну, гэта ўжо не той гулец, які быў у сваім прайме. Так, я думаю, што ён ужо лепшы не будзе. Вось, але правёў вось гэтыя 2 гульні дастаткова добра. Ну, вось у адрозненні ад Хутачака, напрыклад, ён там выглядаў як лідар, але хутчэй за ўсё відавочна, гэта будзе заход кар'еры паступовы. Таму. Ну так, і пераход з Кіля ў Люцэрн гэта відавочнае не падвышэнне, таму так, бачым, што пік кар'еры дзесьці ў мінулым застаўся. Шкада, але натуральна. Ну, я гэта буду лічыць сіндромам Кіля. Сагасан, Білик. Праблема Сагасана не ў Кілі. Пытанне, хто наступны, так? Дай Бог. Ведаеце, Каб ніхто. дрэннаму танцору і Кіль перашкаджае. Альбо дрэннаму трэнеру. Ладно, спадзяемся, што ўсё будзе добра ва ўсім зычым добра. За чэмпіянатам свету мы пачынаем сачыць 13 студзеня наступнага года. У нас удзельнічае 32 каманды. Праходзіць ён будзе ў Германіі. Дарэчы, гэта першы раз за апошнія гадоў 5 ці 6, калі яго прымае адна краіна.
чэмпіянат свету. Вось, так што засталося паўгады, і мы зноў сустрэнемся тут у гэтым жа складзе, каб ужо абмеркаваць больш прадметна гэтая зборная. Будзем чакаць. А на сёння ўсё. Дзякуй і да пабачэння. Пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.